Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і у такіх выпадках я заўсёды кажу, ну а зараз да сапраўды важных навінаў. Таму што у нас у гасцях наш добры сябра, музыка, фронтмен гурта НРМ Бай Піт Павлаў. Прывітанне, Піт. Прывітанне. З чаго пачнем? З новага альбома, які рыхтуецца да запісу, ці з твайго грандыёзнага еўрапейскага тура? Ну, як табе зручней, таму што, калі вы не ведаеце, у маім грандыёзным еўрапейскім туры прыняў удзел в двух эпізодах мой суразмоўца Зміцер Лукашук, і в самых прыгожых месцах мы былі разам. Ну, добра, давай тады пра тур трошку пазней, таму што ўсё ж такі, мне падаецца, больш такая культурніцка важная навіна, гэта выпуск новага альбома гуртом НРМ Бай. Давай, ведаеш, чаго пачнем? Я ведаю, што даволі доўга па часу рыхтаваўся матэрыял для гэтага альбома. Чаму? Ну, альбом ДПБЧ меўся стаць развітаннем НРМу. Ён быў запісаны ўжо 15-16 год таму, можа болей, я ўжо не памятаю дакладна, я не сачу за гэтым. Вось, і ён меўся ДПБЧ, ну, ДПБЧ. Гэта было апошняе... Да пабачэння, калі... Да пабачэння, так. Вось. Але вы вырашылі адчуць сябе кім там Скорпіонс, які развітваецца ўжо колькі 30 гадоў. Ну не ведаю кім. Мы сабе хацелі адчуць НРМам, які просто любіць граць. Мы весь гэты час гралі канцэрты. Вельмі шмат пісалі музыкі рознай, але паволі яна пачала складацца в альбом, і перад 20-м годам было напісана толькі 2 песні. Вось падчас наших всіх падзеяў 20-го года, рэвалюцыі і яе удушэння былі напісаны все астатнія песні. Але даводка, фінальная, тэкст і все астатнія, яны былі дапісаны ўжо тут, у выгнанні. Я ўжо казаў некаторыя словы, некалькі словаў, апошнія словы з'явіліся у Киеве падчас майго візіту да палка Каліновскага. Перад самым выступам я хацеў выканаць гэтую песню, і вось гэтая песня «Палая» была дапісана просто там, у Киеве, была выканана, і на маё здзіўленне было адразу спрынята хлопцамі з палка так, што яны папрасілі зрабіць яе лейтматывам іхных так званых баявых. І зараз, калі вы глядзіце іхныя баявыя, досыць часта там гучыць ужо інструментал гэтай песні падсведзены. Вось, ты сказаў, што мы пачынаем пісаць. Гэта не зусім так. Праца ўжо знаходзіцца у фіналізацыі. То бок, вось гэты збор абвешчаны на тое, каб фіналізаваць альбом, то бок заплаціць тым, хто над ім працуе, але галоўнае, гэта просто, каб зрабіць вось гэты мерч. Таму што шмат хто з людзей звычайна хоча мець артефакты. Вось. І зараз мы займаемся зборам грошаў на тое, каб дарабіць альбом і зрабіць мерч. Вось. Я хацеў бы тут адразу трошку прыпыніць Піта. Тут вось у нас у апісанні гэтага стрыма под YouTube трансляцыяй ёсць спасылачка на гронку, дзе адбываецца збор на тыя ўсе патрэбы, пра якія сказаў Піт. Я не ведаю, ці атрымаецца зараз у нашага там гукаінжынера альбо у там нашего СММщика вывести QR-код на экран. У любым выпадку, калі раптам вот зараз мы там все ж так с колес усё робіцца, таму можа быть не атрымацца вывести на экран QR-код, але ўсё гэта ёсць. Заходзьце у апісанне, ёсць вот тут вот наўпроставая спасылачка на гронку. Так вот зараз я яе націскаю, бачце, і 1 хвілінка, і у мяне ўсё открываецца. Вось, калі ласка, збор на гронцы на альбом апошні НРМ. Да, Піт, слухай, а ўсё ж такі
альбом колькі гадоў пісаўся ты кажаш больш за Ну уже 5 больш за гадоў? 5 атрымліваецца больш за 5 ну песні напісаны па шчырасці песні напісаныя ну пісаліся 2 гады прыкладна вось сам альбом пісаўся 2 гады перад 20-м яшчэ падчас ковіда пачаліся пісацца гэтыя песні яно расцягнулася можна казаць крыху нават болей але пачалі пісацца вось само цела альбома пасля 20-го так што можна казаць што на сённяшні дзень 5 але в рэчаіснасці ён пісаўся досыць коротка ну яно так было зроблена вельмі шчыльна так слухай такі вот можа быть выдачи сакрэцік пакуль вот зараз про альбом будем больш падрабязна гаварыць але но у кожным альбоме ёсць хітовыя песні ну не могуць быць усе песні роўныя ты ж адчуваеш якая песня не я разумею что у цябе ўсе песні хітовыя там да але самая хітовая на твой погляд якая у прынцыпе ну как бы ідзе ну як это лічыцца у альбоме ну та якая за сабой цягне ўсё глядзіце я разаслаў песні сваім інфлюэнсерам тым кому я давяраю не выцюкайся і нават хлопцам з палка Каліновскага і як не дзіўна звычайна у нас было так что 1-2 абіраюць людзі але тут досыць шырокая палітра таму я буду называць мои ўласныя таксама буду улічваць меркаванні і Алесіса які ну прымаў давай я тебе пераб'ю давай вот тое что ты зараз хочаш сказаць першым нумарам ты не скажешь а сыграешь заспяваешь не вот это я не буду спяваць чего это глядзі раскрыю самое галоўнае песні НРМ трэба слухаць НРМам на вялікім канцэрце каб вот рубіла музыка каб просто ну вот был ціск потому что НРМ вы уже адзвычайліся але НРМ гэта рок-гурт нам трэба вельмі моцная ну нам трэба бубны трэба бас трэба электрагітары з дисторшенам трэба каб як надрывал вось тут связки вось а зараз вы бачыце мяне ўвесь час с акустычнай гітарай і в эту студыю я прынес акустычную гітару але ўсё ж таки я выканую песню якая максімальна дапасавана да акустычнай гітары і гэта песня будзе напэўна закрываць альбом і ты чуў здаецца на абодвух маіх канцэртах в Італіі і людзі яе падпявалі яна дазваляе падпець при першым праслухоўванні ну давай бяры ўжо что ж мы тут будем людям рассказывать про песню лепей праспеваць а не так каб было про тое что вы там повороте слухали я не слухаў но Мойша мне напел Рабінович да, Рабінович. Мойша Рабінович напеў да. Добра тады песня город сон ца это істотна напісанне не просто город сон а город сон ца крочу наперад самотными проспектами плавится асфальт и таюцца ліхтары як свечки троллейбусы ў парк крокі ў кіламетры і можна на таксоўцы а можна праз двары вось тут сядчы спі засынай горад сонца выгорае площадь Тарайкоўскага ветразі каскаду стэла і палац спорту за спінай гітара не грэе прыспешваю дадому
площа пераменаў, бульвар на Каліновскага. Дадому, да порту, спі, засинай город сонца. Спі, засинай город сон. Спі, засинай город сонца. Спі, засинай город сон. І тільки в снах я вертаюсь туди. Тільки в сні я знову тут. Тільки сніг замятає сліди. І навіть взимку дошки виралля тут. Крочу наперед самотними проспектами. Плавится асфальт і тають ліхтари, як свічки. Вирай, не рай, інша країна, інші маршрути. І тільки від себе не збегчи. Спи, засинай, город сонца. Спи, засинай, город сон. Спи, засинай, город сонца. Спи, засинай, город сон. Дзякуй, сапраўды добрая песня, і сапраўды гэтую песню Піт выконваў падчас свайго маштабнага еўрапейскага тура, і я сапраўды яе чуў падчас канцэртаў, падчас нашых сумесных імпрэзаў, як мінімум у Балоні і у Рыме. Пра іх мы пагаворым крыху пазней і пра тур Піта, але зараз пра альбом. Піт, паколькі папярэдняя назва, папярэдні альбом да пабачэння ДЧБ не ўсё ж таки не спраўдзіўся, то ці можна казаць, што апошні, развітальны, назву такую далі адпаведную, што ён сапраўды будзе апошнім? Ну выглядае, па ўсім выглядае, што так. Чаму? Ну, объективно, мы просто зараз разнесены по розных краінах, просто по розных краінах, і гурт, як гурт зараз не функцыянуе, як мы прызвычаіліся. Бо раней, калі пісаліся старыя альбомы, мы сустракаліся кожны дзень, рэпетавалі, вельмі шмат пісалася музыкі. Галоўнае, што мы яшчэ і тусаваліся, сябравалі, і ўзнікалі тэмы агульныя, і вось кожны з нас трымаў руку на нерве нашай краіны, і вось гэтае агульнае адчуванне, яно трансфармавалася, сублімавалася, вось гэтыя песні. Зараз я сам пішу вельмі шмат музыкі, вельмі шмат песень, і Алесіс піша нейкія песні, і іншыя удзельнікі гурта пішуць песні, але яны больш не аб'яднаныя вось гэтым агульным адчуваннем. Таму функцыянальна гэта не зусім ужо НРМ, па шчырасці. Таму гэта не тое, што там няма натхнення, там ці пасварыліся паміж сабой. Это чыста аб'ектыўныя прычыны, што людзі разнесеныя па розных краінах, і немагчыма не тое, што там рэпетаваць разам, а вот адчуваць агульны нерв. У кропку. Менавіта так. Гэта проста аб'ектыўная як бы рэгістрацыя рэчаіснасці. Мы живем в рэальным часе, в рэальным месцы, і таму на сёння хацелася б сказаць вось так. Таму што, яшчэ раз скажу, чакаюць выдання ўжо мае нейкія ўласныя праекты і іншых удзельнікаў, і гэта не будзе НРМ проста, аб'ектыўна. Таму, а там паглядзім. Я працую на перамогу, і таму пасля перамогі ўсё магчыма.
Але ну першым я тут задам іншае пытанне, хацелася б, каб людзі не думалі, што мы ігнорым іх допісы. Артём Праскаловіч піша: ужо паўдзельнічаў у зборы, вельмі чакаю кружэлку. Дарэчы, збор на выданне альбома і запуск мерча, калі ласка, заходзьце у апісанне гэтага стрыма, там усё ёсць на гронцы. QR-код мы пакуль што не змаглі дадаць, можа быць пасля, хто будзе глядзець пасля, ну пабачыць, але пакуль што заходзьце на гронку і наўпрост. Дзякуй, Артём, дарэчы, шчыры дзякуй. Навальніца, горад сонца, файная песня, дзякуй. Вожык патрыёт, чаму НРМ гэтым разам не будзе на тутацы? Няўжо коктейль з крамбамбуляй можа запусціць ланцуговую рэакцыю? Не зразумеў другое пытанне пра ланцуговую рэакцыю, но але на тутаку не запрашалі? На тутаку? Ну, пакуль што не запрашалі. Не ведаю. Ну, меня ніякіх з крамбамбуляй няма ніякіх праблемаў. І ніколі не было. І я не магу сабе іх уявіць просто, як яны могуць выглядаць. Слухай, Піт, ну ўсё ж таки зараз у гэтым НРМе ты пішаш музыку. Тэксты пішаце, я так разумею, ты з Алезісам? Гэта такая пытаюся, ланцуговая памылка. Калі ласка. Глядзіце, в НРМе заўсёды так было, і менавіта таму і вось гэта ставіцца кропка гэтая. Заўсёды так было, што музыку пісаў весь гурт і ўплываў на стварэнне музыкі весь гурт тым ці іншым чынам. І не пабаюся сказаць, што няма ніводнай песні НРМ, якая была напісана бы ад адной асобы. Яе просто не існуе такой песні. Я разумею, што гурт гэта там потым нехта дадае сваю аранжыроўку, гітарыст. Не аранжыроўку, не, на ўзроўні... Сама музычная ідэя, ідзеш ад кагосьці канкрэтнага? Ну, глядзіце, в некаторых песнях адзін рыф, напрыклад, гітарны напісаў я, другі Лявон. Напрыклад, ёсць песні, дзе адзін радок напісаў Алесіс, другі Лявон. І так вялікай колькасці песень. Але такой песні, каб напісаў нехта адзін, вот просто, такой просто песні няма. І вось в альбоме вот ты сказал, што музыку пішу я. Ну, гэта не так. Напрыклад, в альбоме, здраджу зараз, в альбоме будзе песня, якую цалкам напісаў, і будзе лічыцца, што цалкам напісаў Алесіс Демідовіч. Хаця, калі я яе рэдагаваў музычна, я крышку змяніў мелодыю прыпева, каб ён быў больш выразны. Але, ну, это не прынцыпова. І яе выконвае Алезіс, як галоўны вакаліст. І мы зараз практыкуем такое, каб даць Алесісу голас, таму што не сакрэт, што яго голас прыгажэй, чым ва ўсіх астатніх удзельнікаў гурта заўсёды быў. Просто ён, з-за таго, што ён рэдка высоўваецца з-за бубноў, рэдка спявае, ну, гэта цяжка заўважыць, але ну, мы даем яму голас заўсёды. Вось, і в гэтым альбоме ягоны ўдзел як аўтара даволі значны, і суаўтара. І нават адна песня цалкам у ягоным выкананні, і нават, калі мы яе записывалі, я як прадзюсар музычны прымяніў такі хітрык толькі на гэтай песні. Я калісьці глядзеў праграму, як Foo Fighters записывалі адну з сваіх песень. А вам трэба сказаць, калі вы не ведаеце, што лідар Foo Fighter, гітарыст і вакаліст, ён былы бубнач гурта Nirvana. Вось. І на першых альбомах бубны записываў ён сам, Дэйв Грол. І вось в адной з песень ён запісаў бубны 2 разы. Просто 2 разы ввалил, он грае из-за вуха, просто вот разрывая пластики на бубнах. Вось. И мне так сподобалось, як гучыць гэтая песня, вось гэтыя бубны. И они рассинхронные. Вот у нас любят все поравнать, а там яно не раўнанае, яно такое гулкае, моцнае. И вось гэтая спеў Алесісавай песні «Я хочу жить». Я хочу жить в вольнай краіне, калі так весь тэкст здрадзіць. Дык вось там хацелася такое гучанне, як на плошчы. І вось калі мы запісалі бубны 2 разы, прычым румы выносілі, не хапала памяшкання, выносілі мікрафоны на 20-30 метров, наколькі хапала даўжыні кабеляў. І вось калі склалі гэтыя бубны, атрымалася настолькі моцнае гучанне, мне все мае
міксінг-інжынеры казалі, что ты выдурываешься, я тебе зраблю чучелька ў чучельку, я тебе зраблю і так, не трэба, ты один раз запішы, а я тебе зраблю. Але ніколі у нікога не атрымліваецца нічога зрабіць. Вось трэба, каб у галаве нарадзілася гэта ідэя і рэалізаваць. І вось яно гучыць сапраўды па-іншаму. І ў мяне ўзнікла ідэя даволі часта карыстацца, так, ну, не весь час, але даволі часта, тому што яно уплывае на гук вельмі моцна. Я чаму спытаўся мне как бы про тое, что вот ты ж пішаш і все такое, просто думаю, ну развалится НРМ. Ну ёсць ж такая практыка, калі чалавек вот, ну как бы ён генератор музычных там ідэй, ну з тэкстамі можа быць по-рознаму, але музыка для гурта найперш, ну набраў бы іншых людзей. У Варшаве што мала музыкантаў бесхозных бродзіць. Не атрымліваецца просто. Ні ў кого ж не атрымліваецца зрабіць нават блізка, каб яно так гучала. Ну атрымліваецца гучанне кавербэнду ва ўсіх. Ну і гэта вядомы феномен, што менавіта гэтыя людзі, вось менавіта гэтыя людзі і ствараюць вось гэта унікальнае гучанне, і яго іміціраваць не атрымліваецца. Атрымліваецца нейкае машыначнае такое, ну, холоднае, нецікавае, нават часамі, ну, для тых, хто сапраўды заглыблены у тэму, яно нават выклікае агіду такую, вось гэтае гучанне іншае, разумееш, таму яго немагчыма іміціраваць, сімулировать, просто немагчыма. Усё ж таки, скажи мне, ласка, ці ёсць нейкая адна ідэя, ну то есть песні в прынцыпе пра рознае, но можа быть яны ўсё ж таки нанізываюцца на нейкую адну агульную ідэю? Вось гэтае пытанне мне ўжо пачалі задаваць, і падчас майго разважання у мяне ўзнікла ідэя, што в прынцыпе над гэтымі песнямі можна зараз збудаваць, ну, такой мюзікл, рок-оперу. Сапраўды, іх будзе крышачку не хапаць, прыйдзецца з іншых альбомаў набраць песні. Але, в прынцыпе, вось это... Що тягне на большие формы, як з твоим этим золото, это, там, як там... Зброя золота кабет. Да, зброя золота кабет. Дякую, што задаў. Это адказ на твоё пытанне. Калі нанізаць песні на нейкі адзін стрыжань, атрымліваецца вялікая форма. Калі не нанізваць, это просто гронка песень, разумееш? Таму, адказваючы на твоё пытанне, в прынцыпе, можна нанізаць гэтыя песні і звязаць менавіта вось з гэтым перыядам. Падрыхтоўка да рэвалюцыі, рэвалюцыя і рэакцыя на яе удушэнне. Вайна з'явілася падчас этого ўсяго. І вайна крышачку, і выгнанне крышачку ў тэкстах з'явілася, таму што некалькі тэкстаў былі дапісаны ўжо ў выгнанні. Але яна прысутнічае менавіта як цень, як рэфлексія. Асноўны альбом был напісаны менавіта пад уплывам тых падзеяў, і вось калі мы называлі альбом 06, які выйшаў у 7-м годзе, прысвечаны падзеям 6-го года, так і гэты можна было б назваць 2020, таму што ён больш-менш прысвечаны вось гэтым падзеям 20-го. Тым не менш, ён крыху шырэйшы за... Ну, вось песня, дарэчы, песня, якую я толькі што праспяваў, «Калыханка для горада сонца», гэта проста апісанне майго дня, я дакладна магу назваць гэты дзень. Это 16 жніўня, калі я не хацеў вяртацца дадому, баяўся просто вярнуцца дадому, і у той момант, калі я все ж таки вырашыў вярнуцца дадому, да порту, як вось гэтай песні прапета, я зразумеў, што трэба ісці дадому, альбо трэба адразу сядаць на мяжу, без пашпарта, без грошаў просто свальваць. Таму што было дзіка страшна. І вось гэтае рашэнне і вяртанне, і вось гэты ужо калі гэты жнівеньскі дзень, але ўжо было і прахалодна, і вось гэтая самая гітара за спінай не грэе. Вось пра гэты дзень я і напісаў гэтую песню. Это просто мой дзень, адзіны дзень. Але в апошнім куплеце з'яўляюцца іншая краіна, іншыя маршруты. То бок, калі ўжо дапісывалась песня, з'явілася дыстанцыя. І дыстанцыя ўжо сапраўды 5 год.
Ну что ж, слухай, давай мы с тобой звернемся до другой темы нашей размовы. Это твой масштабный еўрапейскі тур, які ты зладзіў сабе вясной. Что такое? Я так хотел яшчэ про лоты рассказать, про насборцы. Господи, ну по-першае, яшчэ ж не заканчивали эфир, про другое, ну калі уже сказал, то давай тады. Давай скажу про лоты. Галоўны лот, я звяртаюся да всіх, хто нас глядзіць і магчыма будзе глядзець. Галоўны лот, гэта ён называется так: ранні доступ да альбома. Але гэта не ранні доступ, гэта галоўны лот. В прынцыпе, кожны, хто набывае тэшульку, CD, вініл, кожны, хто набывае квіток на канцэрт, ён атрымлівае гэты лот таксама. Гэта галоўны лот. Ён пачынаецца, там, здаецца, 15 евро. Это, ну, даволі значная сума, але ўсё ж таки не смяротная. Гэта калі 1000 чалавек просто захоча спампаваць наш альбом ранні і атрымаць яго в студыйнай якасці, то в прынцыпе мы закрыем наш збор. І гэта ёсць мой зварот. Вы потым все ж таки яго спампуеце, набудзеце на канцэртах і гэтак далей. Але нам зараз патрэбны гэтыя грошы, каб размеркаваць і ўсім заплаціць. Таму, калі ласка, я всіх заклікаю, набудзьце вось гэты ранні доступ да альбома, гэта галоўны лот. Ну, астатнія лоты апішу. Там ёсць CD, як не дзіўна, людзі хочуць мець свае калекцыі, закрыць просто вось гэтыя CD-боксы. У іх ёсць все альбомы, няма апошняга, каб быў апошні. Вінілы для тых, хто любіць вінілы. Таксама гэта, ну, дзіўная такая рэч, але людзі хочуць мець. Тэшулькі, вельмі практычная рэч, з дызайнам, прынамсі, ад велічэйшага дызайнера сучаснасці Вовы Цеслера. Ён абяцаў стварыць, і ён дакладна створыць. Таму што, ну, у нас Чалавек слова. Чалавек крымень, да. Ты ж ведаеш, дарэчы. Вось. І вось менавіта там, дзе ты ў яго браў інтэрв'ю вось у гэтым дворыку, і нарадзілася ідэя, і ён сказаў, як ён зробіць. Ён, магчыма, нават адрэдагуе назву альбома. Дарэчы. Вось гэтая назва... Галоўнае, каб не ўзяўся рэдагаваць песні. Апошні. Не, за гэта ён туды не лезе, куды не трэба. Вось. І ёсць такія яшчэ больш, ну, такія цікавыя лоты. Напрыклад, музычны урок ад Піта Паўлова для тых, хто захоча. Альбо праз інтэрнэт, альбо хто ў Варшаве жыве, можна прыйсці да мяне. Глядзіце. Выскочила. Зараз заскоча. Піт пералічвае, але вось тут вот калі пайсці на гэтую спасылачку, якую я вам казаў, збор на гронцы, вось тут трошачку ніжэй, бачце, колькі іх усяго, розных лотаў, розных прапановаў, розных цікавостак, якія можна сабе прыдбаць, в прынцыпе, зрабіўшы не такі несмяротны унёсак у выданне гэтага альбома, ну і ўсё, што вакол яго адбываецца. Дзякую. Тады не буду далей расказваць. Сапраўды, прайдзіце па спасылцы, а мы пераходзім да майго грандыознага тура. Маштабнага. Слухай, давай, колькі краінаў і колькі канцэртаў было? Это ж вот адным махам фактычна это ўсё было зроблена. То есть вот выехаў з Варшавы і папёрся. Колькі краінаў, колькі канцэртаў? 12-13, нешта такое. Краінаў? Давай зараз пералічаць. Фінляндыя, Эстонія, Латвія, Літва, Польшча, Кіпр, гэта ўжо 6, потым Галяндыя, Нямецчына выскачыў, Бельгіі не граў, але будзем лічыць, Люксембург, Францыя граў вельмі коротка, Швайцарыя, это ўжо 12, Італія 13. І потым ізноў Нямецчына. Карацей, 13. 13 не вельмі прыгожая лічба, добра, 12. Ну, у любым выпадку, 12-13 краінаў, прычым у некаторых краінах, як, да прыкладу, у Італіі было 2 канцэрта, здаецца, 2 у 2 гарадах, это Балонья і Рым, ну і таксама дзесьці там было. У Нямецчыне 4. Вот, 4, то есть агулам колькі канцэртаў падлічыў, не? Ну, не падлічыў, ну, вы уже можете здагадацца прыкладна 20. Ну, але тут прыемна, што кожны канцэрт у іншай краіне, і я яшчэ здзейсніў такую акцыю,
ту-туру-ту-ту. Я до гэтага і подводзіў потому что гэтая песня з якой ён прынцыпе не пачаўся яна ў працэсе нарадзілася ці як Не, она была уже на этот момент уже існаваў official видео на маёй старонцы ёсць официальное видео на эту песню і хэштег узнік як рэакцыя. Я хотел, каб люди у кожным горадзе спели свой город просто подставили замест Варшавы подставили свой город і ўжо некалькі чалавек толькі некалькі чалавек зрабілі гэта і выклалі ў сабе. Ідэя была, каб гэтыя тысячи гарадоў, у якіх жывуць зараз беларусы, сабраць в один вялізны такі экран і кожнаму даць голас в агульнай песні. І зараз я таксама ўсіх заклікаю спець толькі трэба прокладаю. Давай уже заспявайце, ты іншую песню хацеў заспяваць яшчэ гэтую спець. Ну я не ведаю гэтую тебе... прынцыпе ты уже спяваў у нас у эфире таму глядзі сам калі падрыхтаваў іншую давай уже просто так у падтрымку размовы про тур у падтрымку тура уже не паспяваеш но размовы про тур вот ты мяне галом ж я рыхтаваў одну песню что значит одну рыхтаваў одну вот такі чалавек вот не падрыхтаваў вырашыў по мінімуму так, схалтурыць да некаторыя наогул без гітары сюды прыходзяць есть такія не будем указывать пальцем говорит на у бока Лявона Артуровича да не причем ён якраз можа да. это один з тых хто можа лёгка один з шматлікіх не шматлікіх хто можа сапраўды так а чаму увесь час Лявон Артурович так артыста у нас так не называюць Лявон і все ну гучыць понимаешь так вот прыгожа ну добра ёсць такая прыгожая песня не ведаю атрымаецца калі сцены сціскаюць пустым пакоі і тэлеэкран паралізуе волю за гарамі запушчай за сінім полем я прымрою сабе краіну мрою ностальгія ці параноя я цябе з табой параўноваю мроя моя ці гэта ты здзейсненая агу мроя моя ці гэта ты здзейсненая калі сетку дажджу разорве маланка і святло ліхтара праз фіранку там на чорнай шашы нечакана фары там сябры, там сям'я, там мае гітары ностальгія ці параноя я сябе з сабой параўноваю мроя моя ці гэта ты здзейсненая агу мроя моя ці гэта ты здзейсненая Стены стискают в пустым покое, а лишь я примрою краину мрою. Ностальгия типа паранойя, я тебя с тобой поравноваю. Ностальгия, паранойя, мроя моя, тихо ты. Здесняная, агу, мроя моя, тихо ты, здесняная. Дзякуй вялікі. Піт, пытанне было, Вожык Патрыёт пытаецца, ці была нейкая адметная краіна, дзе выступ запомніўся больш за ўсё?
Не хацелася б, разумееце, гэты тур выглядаў як падарунак лёсу, такога я не чакаў. Я першы раз быў у Хельсінкі, я першы раз быў в Італіі наогул у жыцці. Адзінае, што в Рыме адбылася, і ты гэта бачыў, дзіўная падзея. Калі я записываў туту-ру-туту ля Калізея, да мяне падышоў нейкі хлопец, як потым высветлілася, амерыканец беларускага паходжання, у другім ці ў трэцім ужо пакаленні. Чаму я ведаю, што беларускага? Таму што ягонае прозвішча Ковалін. Ну і, канешне, паходзіць ад слова коваль. Просто ён пра это нічога не ведае. Ён казаў, што быццам бы расійскага, але расійскае был бы Кузнецов. Але ён Ковалін. Падышоў хлопец, кажа, я тут здымаю тик-ток-відэа, я музыка, можа ты паслухаеш 15 секунд маёй песні, і калі спадабаецца, падпішешся на мяне в мой, как это, Spotify, а калі не, то вось табе куля, гумовая куля с водой разаб'еш у мяне на галаве. Я паслухал ягоную песню, і падчас праслухвання у мяне з'явілася ідэя яе тут жа і выканаць. Все это ёсць, дарэчы, все это трапіла на 2 камеры, на маю і на чувака, які яго здымаў. І вось гэты монтаж вы можете паглядзець. Я выклаў всю эту гісторыю, яна скончылася на тым, што, па-першае, мы там выканалі гэтую песню, і да нас далучыліся 2 ангельца, якія шлі просто побач з півком, і такія ангельцы: «О, давай Oasis Wonderwall спяем разам». Я кажу: не-не-не, зараз спяем вось маладого чалавека песню прыгожую. І потым гэты чалавек прыйшоў да мяне на канцэрт в Рыме і вельмі прыгожа, просто, так як трэба, выканаў сваю песню, а я ему просто акампанировал. І гэта гісторыя, гэта ёсць тое, за што я люблю сваё жыццё, што са мной могуць здарыцца такія прыгожыя гісторыі. І, магчыма, гэта яшчэ не канец, таму што вось гэты хлопец, магчыма, мы сустрэнемся не толькі в Рыме, але і в Амерыцы, альбо, можа, і в Беларусі, калі у мяне з'явяцца такія магчымасці. Ну так, калі мроі нашы спраўдзяцца, то мы зладзім вялізны канцэрт на плошчы Незалежнасці ад лукашызма, і там, чаму бы і не, хлопец беларускага паходжання тым больш можа выканаць сваю песню. Але пра канцэрты калі загаварылі, давай ўсё ж таки трошку набліжаючыся да завяршэння нашай размовы. Альбом записываецца, альбом будзе хутка выдадзены, канцэрты ў падтрымку будуць? Тут таксама вось в гэтым зборы прадаецца квіткі на канцэрты, танны квіток на канцэрт у Варшаве і крыху больш дарагі на кварцірнік в Варшаве і ў Вільні. Гэта тое, што запланавана, але вось ужо пачынаюць з'яўляцца і Вільня, электрычны канцэрт, не акустычны, і Кракаў акустычны, і яшчэ пачынаюць ужо з'яўляцца жадаючыя, каб мы ўключылі гэты тур. Тут падкрэслю яшчэ раз, все залежыць толькі ад вашага папярэдняга запыту, таму што мы дакладна сыграем канцэрт акустычны в Варшаве для 10 человек, для 10, 20 для 20. Але калі вы хочаце вялезны электрычны канцэрт, трэба набыць квіткі зараз. Тады мы будзем, прынамсі, мець нейкае ўяўленне пра колькасць жадаючых і зрабіць у вялікай зале. І вы ж ведаеце, што тут трэба за 3-4 месяцы арендаваць гэтую залю, бо іначай будзе просто кепская заля, все будзе зроблена на каленках, і не хацелася б просто гэта рабіць. Таму папярэдняя дата, якую мы запланавалі, гэта 7 лістапада. Гэта вельмі класная дата, мне здаецца, для такіх канцэртаў, але маштаб гэтае дзеянне будзе залежыць ад вас, ад вашай падтрымкі. Ну і безумоўна, гэта мы кажам пра канцэрты, выступы ў падтрымку новага апошняга, як сцвярджае Піт, канцэрт альбома НРМ by апошні. Наколькі ён апошні, сапраўды час пакажа, але вось прынамсі такія намеры ў хлопцаў ёсць паставіць кропку ў сваёй творчасці. Але таксама я просто у працяг такая, бы мовіць, тэмы пра тур Піта еўрапейскі. Сапраўды
беларусы і не толькі беларусы, чаму не, з розных краінаў, з розных гарадоў можна звярнуцца да Піта з прапановай, прынамсі з гітарай зладзіць такое акустычнае шоу у яго стылі. Ён цалкам здольны, здатны і гатовы. Таму, калі ласка, звяртайцеся. А куды звяртацца? Вось Максім піша, ці ёсць TikTok Паўлова? Здаецца, у Паўлова ёсць усё. Ёсць TikTok, TikTok, там есть быў такі хэштег, беларускі TikTok і беларускі цыкток праз Ц. Вось, таму што і такое вымаўленне, і такое, толькі не TikTok. Вось. Ёсць у мяне TikTok, і ён таксама пішацца, як і все мае медыа, акрамя Фейсбука. Фейсбук у мяне напісаны папраўнай лацінкай. Все астатняе у мяне вычварэнская лацінка праз W. Так что, калі ласка, у любых сацыяльных сетках, на любых платформах паўсюль ёсць вездесушчы Піт Паўлаў. Калі ласка, набираете праз вот эту вот Піт Паўлаў і знаходзіце яго у тыктоку, у тиктоку, у інстаграме, у Spotify, там дзе яшчэ толькі нема. Карці кажучы, ёсць паўсюль, ёсць жаданне, знойдзеце. А знайшоўшы, можете не толькі паслухаць, не толькі падтрымаць, але і запрасіць на канцэрт. Ну, ці самі прыехаць. Дзякуй, вялікі Піт. Дзякуй. Ці хацеў што-то сказаць яшчэ? Ну, ёсць яшчэ адна тэма, якую я заўсёды спрабую падымаць. Я ў сабе на YouTube-канале вяду, ну, можна сказаць, адзіную беларускамоўную музычную школу. Яна гітарная, укулелеўская, зараз тут я набыў укулеле, і людзі, якія хочуць навучыцца граць на гітары, як я, і крыху лепей, калі ласка, заходзьце, там ёсць ужо больш чым 30 урокаў, базовые уроки для тых, хто ўжо нешта умее. Зараз з'явяцца уроки гры на укулеле. Я ўсіх запрашаю на свой ютубчык, а хто хоча атрымаць уроки ад мяне, таксама звяртайцеся. Ось бачыце, хочаце урок гітарнай ігры на укулеле, звяртайцеся да Піта, прычым беларускамоўная укулеле ў яго, і урок вас адпаведна будзе беларускамоўны, хоць і гітарны, ці яшчэ і ў дадатак і гітарны. Карацей кажучы, заблытаўся сам, што хацеў сказаць. У любым выпадку дзякуй, Піт, і за песні, і за размовы, і за туры, ну і за тое, што ты ёсць у нас. Да сустрэчы. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.